Лагер «Іволга» давно стаў пляцоўкай і для адпрацоўкі практычных навыкаў студэнтаў пасля чарговых курсаў і для работы педагагічных студатрадаў. У апошнія, дарэчы, запісваюцца з ахвотай і маладыя спецыялісты, і тыя, хто ва ўстановах адукацыі працуе не першы, другі год. На чарговай змене педатрад «Факел» імя Миколая Гастэлы аб'яднаў 9 чалавек. Помимо того, что участники студенческих отрядов получают финансовую выгоду, свою первую зарплату, конечно, работа в студенческих отрядах – это еще и новое общение, перенятие опыта, наверное, от старших коллег и с пользой проведенное лето. Узроставы цэнз для таго, каб апрануць студатрадаўскую форму, застаецца ранейшым ад 14 да 31 года. Студатрад – гэта заўсёды шмат розных успамінаў аб сумеснай дзейнасці, незалежна ад профілю работ. Будучыя цяперашнія педагогі працуюць у «Іволзе» і «Лясным». Некаторыя запісваюцца адразу на некалькі змен, тым больш, што апошнія доўжацца ў сярэднім 2 тыдні. Работа, в принципе, очень креативная. Я получаю очень много опыта. И знаете, мы многому учим детей, но и дети многому могут научить нас. Мне нравится, что здесь я могу показать весь свой творческий потенциал. Я буквально каждый день выступаю на каких-то мероприятиях, постоянно развиваюсь, и в этом мне помогают наши преподаватели. Студэнты вучацца працаваць з дзецьмі непасрэдна па-за сценамі школы, а педагогі з устаноў адукацыі павязуць з сабой цікавыя ідэі розных конкурсаў і флэш-мобаў для сваіх класаў. Выхаванцы «Іволгі» ў сваю чаргу час бавяць з цікавасцю і адкрываюць у сабе творчыя і спартыўныя таленты. Кожны дзень арганізатары прыдумваюць для дзяцей шмат розных мерапрыемстваў, таму дні лагернай змены пролятаюць вельмі хутка і неўпрыкмет. В «Иволге» я уже 4-й раз. У нас всегда добрые вожатые, совсем помогут. Сегодня состоялось открытие лагеря. Вечером мы будем представлять свои отряды, будет визитка. У нас всегда очень интересное мероприятие, мне тут очень нравится. Алла Маркелова, Захар Артемёнок, МКТБ.